Паваленыя дрэвы, пабітыя аўты і абарваныя лініі электраперадачы. Наступствы непагадзі ў Беларусі. Як еўрапейскія чыноўнікі ставяцца да ультыматуму Зяленскага і магчымай эскалацыі на ўкраінска-беларускай мяжы. Чарга ў больніцы як дадатковая рызыка для здароўя і моўныя вынаходствы гомельскіх чыноўнікаў. А таксама новы рэкорд Ліянэля Мессі. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў аўторка 23 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. На Беларусь ізноў абрынулася непагадзь. І не прайшла бясследна. Гэтак у Брагіне моцны вецер напярэдадні пашкодзіў лінію электраперадачаў. Вярнуць святло жыхарам гораду змаглі прыкладна цягам гадзіны. У раёне на гэта спатрэбілася больш за 2 гадзіны. У некаторых рэгіёнах Беларусі на ліквідацыю наступстваў стыхіі выязджалі працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Моцны вецер пашкодзіў між іншага дахі 2 жылых дамоў. Ніхто не пацярпеў. Паводле інфармацыі ведомства, падзенні дрэваў у выніку праходжання навальнічнага фронту былі зафіксаваны на Гомельшчыне, Гарадзеншчыне і Меншыне. У Дзяржынску непагадзь пашкодзіла 5 аўтаў. Горад трапіў, паведамляюць відавочцы, у зону суперячэйкі, магутнай навальнічнай сістэмы, якую суправаджаў буйны град. Асобныя градзіны мелі больш за сантыметр у дыяметры. Кадрамі з паваленымі дрэвамі дзяліліся ў сеціве і жыхары Светлагорску. Адзін з такіх выпадкаў адбыўся на тэрыторыі дзіцячага садка нумар 13. А ў кастрычніцкім мікрараёне дрэва пагрукалася ў вакно шматпавярховіку, разбіўшы шкло. У еўразвязе адрэагавалі на ультыматум, выстаўлены Лукашэнку прэзідэнтам Уладзімірам Зяленскім. Пазіцыю Еўракамісіі агучыла прэсавая сакратарка арганізацыі Аніта Гіпер. Еўрапейская чыноўніца нагадала, што рэжым Лукашэнкі не толькі працягвае і пашырае сваю дапамогу расійскай ваеннай агрэсіі супраць Украіны, але і праводзіць гібрыдныя атакі на сам еўрапейскі звяз, за што супраць афіцыйнага Менску ўводзяцца санкцыі. Еўрапейскі звяз гатовы рабіць далейшыя дзеянні і абмежавальныя захады, пакуль улады Беларусі працягваюць сваю цяперашнюю палітыку. І, вядома, Украіна мае права абараняцца. Чаму ж Уладзімір Зяленскі толькі цяпер пайшоў на такі жорсткі публічны ультыматум? Хаця паводле ягоных жа словаў, пытанне з рэтрансляторамі на тэрыторыі Беларусі не новая гісторыя. Сваё меркаванне на гэты конт у эфіры студыі Белсат выказаў палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Першы гэта працяг агульнай лініі украінскай палітыкі на беларускім накірунку, які станам на сёння укладаецца ў фармат падвышэння ставак. Фактычна гэта такое сабе запрашэнне да дыялогу з моцных пазіцый. А другое гэта кейс з атакай на аўтобус у Брянскай вобласці. Адпаведна, гэтыя дзве тэмы яны перабіваюцца. Трэця выключна унутрыукраінская тэма гэта скандал у адносінах з Польшай, скажем так, з свяртаннем узнагароду. У Зеленскага забралі, астатнія вярнулі. Жыць без гарачай вады мінчукам давядзецца менш. У сталіцы самая пара планавых адключэнняў, але камунальнікі абяцаюць істотна скараціць тэрміны выпрабаванняў. Сёлета пакутваць з тазікамі і рондалямі гараджане будуць у сярэднім 9,5 сотняў замест дазволеных законам 2 тыдняў. Пра гэта заявіў дырэктар Менскакамунцепласеткі Андрэй Вірачкін. Каб паскорыць працэсы, на прадпрыемстве пайшлі на тэхнічныя хітрыкі. Напрыклад, мантуюць дадатковую запорную арматуру. Яна дазваляе перападключаць трубы без часовага спынення паслугі. Спецыялісты тэстуюць цяпер метады, якія ў будучыні дазволяць праводзіць прафілактыку на гул без адключэння вады ў дамах. Паралельна ідзе маштабная падрыхтоўка інфраструктуры да халадоў. З пачатку года ў Менску ўжо заменілі амаль 12,5 кіламетраў цеплавых сетак. Агулам жа да канца года плануюць рэканструяваць 55 кіламетраў. 1,5 гадзіны ў чарзе і духата ў калідоры. На экстрэмальныя ўмовы каля працэдурнага кабінету ў Стаўбцоўскай раённай больніцы паскардзілася ў соцсетках мясцовая жыхарка. Жанчына іранізуе, калі камусьці стане блага ад такой парніковай працэдуры, добра, што дактары адразу побач. Адміністрацыя медычнай установы адрэагавала. Кіраўніцтва больніцы растлумачыла, што на прыёме аналізаў заўсёды працуюць 2 медсястры, а ў пікавыя гадзіны на дапамогу выклікаюць і 3-го спецыяліста.
футбаліста, піша дзяржаўнае выданне «Менская праўда». Пасля розгаласу ў інтэрнэце каля кабінету аператыўна паставілі вентылятар. Больнічнае начальства паабяцала пашыраць выкарыстанне такіх прыладаў. Пры гэтым у медустанове заявілі, што ўжо распрацоўваюць пытанне з усталёўкай кандыцыянера. У горадні адразу 10 экіпажаў МНС выязджалі на паведамленне пра пажар у дзіцячым садку на вуліцы Дзяржынскага. Давялося эвакуяваць 54 асобаў. У іх ліку 36 маленькіх выхаванцаў установы. Абышлося без пацярпелых. Прычыною загарання і задымлення стала кароткае замыканне электрапліты ў харчовым блоку. Пагасіць полымя ўдалося самім працаўнікам садка з дапамогаю вогнетушыцеля. Прадстаўнікам МНС жа давялося толькі спраўдзіць памяшканне, каб перадухіліць паўторнае загаранне. Гомельскія чыноўнікі сталі аўтарамі двухмоўнага гібрыду. Новыя прыпынкі грамадскага транспарту ў горадзе атрымалі назвы на няіснай мове, заўважыла выданне «Флагшток». Слова «прыпынак» на новых павільёнах напісанае па-беларуску, у той час як назва гэтага прыпынку далей даецца на расейскай мове. Хто менавіта несе адказнасць за такое моўнае ноу-хау і ў чым была задума аўтара, застаецца невядомым. Варта адзначыць, што раней гомельскія прыпынкі грамадскага транспарту традыцыйна былі аформленыя выключна па-беларуску. На менскіх вуліцах заўважылі сапраўдны экалагічны эксклюзіў – драўляны электракарт. Відэа з ім апублікавала адна з карыстальніц тык-току. Як высветлілася, гэты самаробны транспарт з падручных матэрыялаў сабраў выпускнік адной са сталічных школаў. Сам вынаходнік прызнаўся, людзі падказалі назву «Бульба-мабіль». Фактычна самаход – гэта перароблены электрасамакат. Малады вынаходнік змайстраваў з дрэва каркас, дадаў 3 колы, стырно і сядзенне. На ўсю працу ў хлопца пайшло 8 месяцаў. Разганяцца драўляная канструкцыя здольная да 40 км за гадзіну. І да навінаў спорту. У чарговы дзень на чэмпіянаце свету па футболе адзначыўся гістарычным дасягненнем Ліанеля Мессі. Аргентынец стаў аўтарам абодвух галоў без адказу ў браму каманды Аўстрыі і зрабіўся найлепшым бамбардзірам у гісторыі мундыяляў. Цяпер на рахунку Мессі 18 дакладных стрэлаў, 5 з якіх здзейсненыя за 2 матчы сёлетняга турніру. Пасунуць Мессі з бамбардзірскага п'едэсталу у хуткім часе мае ўсе шансы нападнік мадрыдскага Рэалу Кільян Мбапэ. Ягоны дубль дапамог зборнай Францыі перамагчы каманду Іраку 3-0. Значна маладзейшым Мбапэ мае цяпер 16 галоў на чэмпіянатах свету. Другі паказнік нароўні з немцам Міраславам Клозе, які ўжо завяршыў кар'еру. У іншых матчах гульнявога дня нарвежцы з іншым маладым супербамбардзірам Эрлінгам Холандам аказаліся мацнейшыя за каманду Сенегалу 3-2. А дэбютантка турніру зборная Іорданіі хоць і вяла ў ліку, але саступіла алжырцам 1-2. Сёння чарговыя матчы групавога этапу правядуць адныя з фаварытаў турніру – каманды Партугаліі і Англіі. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».